Прывітанне яшчэ раз. Я толькі што зняў відэа, у якім я абяцаў наступнае відэа, што будзе пра дроны, але у мяне ёсць іншая ідэя. Бо я толькі што зааплоудзіў відэо на YouTube, пасля таго, як крыху яго там парэдагаваў, і вось што я бачу. То я толькі што зааплоудзіў тое самае інтравідэо на YouTube, і вырашыў дадаць беларускія субцітры. Вядома ж, я спадзяваўся, што гэта можна зрабіць аўтаматычна, таму што ў нас век AI, гэта павінна быць вельмі проста, асабліва для Google і YouTube, і калі яны там прасоўваюць усе свае Gemini мадэлі і гэтак далей. Але, на жаль, я не бачу гэтай опцыі, падобна на тое, што YouTube беларускія субцітры аўтаматычна не генеруе. І у мяне ёсць толькі дзве іншыя опцыі. Першая – гэта зааплоудзіць файл, і іншая – уводзіць тэкст ручкамі. Вось, гэтымі вось ручкамі. Я вельмі такі чалавек, который ўвесь час лянуецца. Таму, вядома ж, уводзіць нічога ручкамі я не збіраюся. І хачу знайсці які-небудзь шлях, каб можна было аўтаматычна згенераваць файл і зааплоудзіць яго сюды. Што я ўжо зрабіў? Я пашукаў у Google якія-небудзь беларускія якія-небудзь генератары субцітраў, якія падтрымліваюць беларускую мову. Я нічога, на жаль, не знайшоў. Я знайшоў некалькі, которые паказвалі, што так мы падтрымліваем, і нават у іх там была нейкая дэма-версія. Я паспрабаваў скачаць, але яно мне ўсё роўна згенеравала аўтаматычна субцітры на нейкім такім, я не ведаю, трасянцы ці суржыку, бо яно палічыла, што я тут размаўляю па-расійску. Як там кажуць, калі гара не ідзе да Магамеда, то Магамед ідзе да гары. І ідэя ў тым, што можна самому напісаць праграмку, якая будзе гэтыя субцітры лёгка генераваць. У наш век AI гэта павінна быць даволі проста. Я ўжо зрабіў невялікі такі investigation, так скажем, і знайшоў, што у OpenAI ёсць мадэль Whisper, якая павінна рабіць гэта. Так, першае, што я ўжо знайшоў, гэта бібліятэка whisper.net. Калі мы паглядзім readme файл, то карыстацца ім павінна быць даволі лёгка. І таму, так, давайте паспрабуем і паглядзім, што атрымаецца. Першы крок – гэта пайсці ў мой GitHub аккаунт і стварыць новы рэпазіторый. Так, самае цяжкае праграмаванне – гэта, вядома ж, даваць імёны усяму, чаму там толькі можна. В этой справе давайте так і назовем гэта проста. Ось. Caption Maker, вядома ж, available, таму што я яшчэ не зрабіў ніякого Caption Maker. Так, зробім яго паблік. Можна дадаць readme файл. І так, мы зрабілі наш рэпазіторый з кодам. Мы гэта ўсё скапіруем на наш лакальны кампутер. І так, мы скапіравалі гэту спасылку. Цяпер нам трэба... Так, я не памятаю, дзе як это называюцца мае праект, напэўна, MyRepos. Так, пойдзем у MyRepos. Так, гэта падобна, што гэта тая папка, у которой у мяне знаходзяцца ўсе мае праекты, таму мы можам сюды і сканіраваць наш новы рэпазіторый. Таму мы пішам git clone і мы ўсё сканировали. Цяпер у нас ёсць пусты рэпазіторый, у котором мы можам пачынаць працаваць. Для гэтага трэба адкрыць IDE. І так, я працую ў райдары. Так, тут мы павінны націснуць на New Solution. І... Так, стоп.
З вами антыгуры з будучыні. Прайшло, напэўна, каля 2 тыдняў з таго моманту, калі я зняў тое відэо, і вось у мяне наконец дайшлі рукі яго змантаваць. І я гляджу, што нешта пайшло як бы не ў тым накірунку. Бо там яшчэ больш за гадзіну відэа, дзе я сяджу і нешта тыркаюся, праграмую, і я не думаю, што некаму будзе цікава гэта ўсё глядзець. Таму я вырашыў гэта прарваць і проста расказаць, што ж у выніку атрымалася. Дык вось, яшчэ ў той самы вечар у першы у мяне ўсё-такі нешта атрымалася больш-менш. Яно было не ідэальна, таму што каб мадэль хоць трошкі разумела беларускую мову, трэба было выкарыстоўваць самую вялікую мадэль, якая ёсць у OpenAI, Large мадэль, там версіі 2 ці версіі 3, розніцы я паміж імі не заўважыў, але ўсё роўна гэтая мадэль яна не выдае як бы 100% вынік. Усё роўна тое, што яна выдае, яно падобна на нейкую трасянку, там беларускія словы, там рускія словы, там украінскія словы, ўсё гэта разам у адной кучы, і проста так з гэтым працаваць не мае сэнсу. Таму я яшчэ дадаў некалькі, як я іх сказаў, постпрацэсараў. Значит, што атрымалася? Зразу мы праганяем праз мадэль, которая распазнае мову ў нашым аўдыёфайле. Пасля мы яшчэ можам той вынік, который атрымаўся, прагнаць праз некалькі дадатковых алгарытмаў, так сказаць, которые гэты вынік спрабуюць крыху палепшыць. Я зрабіў два гэтыя постпрацэсары, як я кажу. Першы, который мяняе структуру сказаў і радкоў субцітраў, каб, напрыклад, пунктуацыя была заўсёды ў канцы, калі там штосьці вельмі кароткае, два вельмі кароткіх ён іх зрушае разам, ці наадварот там што-небудзь раздзяляе, калі што-небудзь вельмі доўгае. Гэта першы. І другі я паспрабаваў дадаць бібліятэку, которая правярае мову па слоўніку. Калі нейкае слова невядома, то яно бярэ тое, што ёсць у слоўніку, але праблема ў тым, што калі ёсць некалькі варыянтаў, калі ёсць некалькі падобных слоў, то яно бярэ якое-небудзь адно з іх, мы не ведаем, якое выбраць, і таму вельмі часта мы не ўгадваем. Таму з маёй практыкі тое, што я паспрабаваў, атрымоўваецца, што з гэтым постпрацэсарам, які правярае правапіс, яно атрымалася яшчэ горш. Але я знайшоў адзін такі постпрацэсар, который працуе вельмі добра, але который пакуль што я не запраграмаваў. Просто капіруеш той тэкст, который табе выдала праграма, капіруеш яго ў чат GPT і просто кажаш: вось у мяне ёсць SRT файл з субтитрамі, которые павінны быць па-беларуску, але яны не вельмі па-беларуску, і калі ласка, паспрабуй і выправ. І тое, што ён выправіў, мне прама спадабалася. Там ёсць пару хібаў, але яны такія не вельмі вялікія, і таму я крыху падправіў там літаральна некалькі слоў, і я выкарыстаў тыя субцітры на першым відэо. Вы можете паглядзець субцітры з першага відэо. Мне здаецца, што недрэнна, што з гэтым можна жыць. І таму зараз увесь той працэс, што ў мяне атрымалася, я таксама пакажу. Ужо без праграмавання, толькі пакажу тое, што як гэтым карыстацца, ці як вось я карыстаўся у сваім першым відэо. Так. Значыць, глядзіце, вось гэта вось той рэпазіторый, который мы стварылі, который толькі што я паказваў, як я стварыў падчас того першага відэа. Значыць, я аставлю спасылку на гэты рэпазіторый у апісанні відэа. І далей, калі вы прыйдзеце на гэту старонку, вось тут з правага боку ёсць рэлізы. Націскаем на рэлізы,
І тут ёсць 4 файлы, которые да гэтага рэліза прымацаваныя. Source код нас не цікавіць, таму што гэта проста зыходны код, яго таксама можна скачаць, але нас цікавіць ужо сама праграма. І тут ёсць дзве версіі, я сказаў. Першая з камандным інтэрфейсам, другая, которую я зрабіў ужо пасля каманднага інтэрфейса. Я падумаў, што з камандным інтэрфейсам, напэўна, працаваць не ўсім вельмі зручна, і я паспрабаваў дадаць мінімальны графічны інтэрфейс. Вось, мы паглядзім абедзве, таму што тая, которая з камандным інтэрфейсам, яна, магчыма, не вельмі зручная, але там усё пакрокава растлумачана. Вось. І калі ўжо зразумець, як працуе першая, тады лёгка зразумець, як працуе і другая таксама. Вось. Калі вы хочаце гэта скачаць, то вы націскаеце. У вас, гэта ўжо залежыць ад вашага браузера, куды вы скажаце, куды гэта скачаць. Вось, давайте я пайду просто ў download і ствару тут новую папку, назову яе Caption Maker і скачаю гэты файл сюды. Пасля я гэту папку адчыню, і тое, што мы скачалі, звычайны zip-файл, таму мы таксама націснем на Extract All, каб яго разархівіраваць. Вось. І нам разархівіравала кучу усялякіх файлаў. Нам трэба знайсці файл з пашырэннем exe, executables. Так, значыць, давайте я по тыпу адсартирую. І вось яно называецца captionmaker.cli.exe. Гэта файл, который нам трэба запусціць. Значит, мы на яго 2 разы націскаем, і Windows скажа, што вы скачалі гэты невядома які файл з інтэрнету, таму я не рэкамендую вам яго запускаць. Гэта ўжо, як кажучы, на ваш страх і рызыку. Наколькі ведаю, тут нічога няма дрэннага, ніякіх вірусаў. Я дакладна тут нічога дрэннага не дабаўляў. Вядома ж, я выкарыстоўваю кучу розных старонніх бібліятэк, таму поўнасцю я адказваць за гэта не магу, але ўсё павінна быць нармальна. Таму, калі мы ўсё-такі хочам запусціць, тут вось ёсць спасылка больш інфармацыі, мы націскаем сюды, і мы націскаем запусціць у любым выпадку. І вось тое, што я казаў, у нас запускаецца наша праграмка. Пакуль што тут усё толькі па-англійску, лакалізацыі няма, але ўсё вельмі павінна быць проста. Першае, што яно пытаецца, гэта увесці файл да аўдыёфайла, увесці шлях да аўдыёфайла, дзе можна знайсці аўдыёфайл, который мы хочам з которага мы хочам счытаць субтитры. І так, пакуль што не працуе з відэофайламі, пакуль яно працуе толькі з аўдыёфайламі, і аўдыёфайл павінен быць у адным фармаце. Гэта павінен быць такі WAV-файл з 16 кГц рэйтам. Пакуль што ён чытае толькі гэтыя файлы, але я думаю, што гэта даволі проста пашырыць гэта і таксама прымаць і відэо, калі гэта камусьці будзе патрэбна ў будучым, гэта будзе лёгка дадаць. Дык вось, давайте я, напрыклад, пайду і знайду гэты файл. Файл у мяне павінен быць вось, напрыклад, тут. Гэта мае відэо, которые я раблю для канала. Гэта першае відэо, которое было інтра. І вось тут вось я захаваў гэты файл, который так і называецца intro.wav. Таму, што я тут раблю, я націскаю капіраваць як шлях і іду назад у тэрмінал. Тут я гэта устаўляю, але нам не патрэбны вось гэтыя двухкосці. Двухкосці трэба прыняць, выдаліць і націскаем Enter. Далей яно пытаецца, якія постпрацэсары я хачу выкарыстоўваць. Першае, яно пытаецца, ці хачу я выкарыстоўваць вось гэты постпрацэсар, который паляпшае структуру. Я кажу, што так, гэта я хачу.
І далей яно кажаце, хачу я яшчэ выкарыстоўваць постпрацэсар, который правярае правапіс. Я не рэкамендую яго выкарыстоўваць, я паспрабаваў, там дрэнна атрымалася, ну але мы для дэмкі мы проста націснем yes, каб паглядзець, што ж будзе. Вось. І далей падаецца, што нічога не адбываецца, і нічога не адбываецца, можа нічога не адбываецца вельмі доўга, але на самой справе адбываецца. Што адбываецца? Яно скачвае мадэль Whisper. Як я сказаў, працуе больш-менш нармальна толькі вялікая мадэль, працуе толькі мадэль, которая там займае больш за 1 гигабайт, таму яно зараз скачае гэту мадэль памерам 1 гигабайт. А пасля, як яно скачае гэту мадэль 1 гигабайт, яно яшчэ будзе яе выкарыстоўваць. І гэта таксама залежыць ад хуткасці вашага кампутара, але гэта можа быць не вельмі хутка, таму што гэта вялікая агромістая мадэль з там 70-80 мільярдамі уваходных і выходных параметраў. Так што, як бачыце, толькі такое больш-менш працуе з беларускай мовай. Ну, паколькі скачвае яно мадэль толькі першы раз, калі мадэль ужо будзе скачана у вас на лакальным кампутары, то яна будзе яе выкарыстоўваць. Таму наступныя разы гэта будзе крыху хутчэй. Ну вось мы бачым, што мадэль скачалася і яно пашло распазнаваць. Гэта распазнаванне адбываецца ў рэжыме рэальнага часу, таму мы бачым, што яно піша. І вось тое, што я казаў, што некаторыя словы нармальныя беларускія, а некаторыя, проста нейкая, прабачце, абы што. Напрыклад, прывітанне сябры, яно кажа. Там было сябры, чаму яно кажа сябры, я не ведаю. Вось, напрыклад, самага рання гадзяцінства, што гэта такое? Павінна было быць з ранняга дзяцінства, тут павінна быць це, вядома, што беларускай мове. І гэтак далей. Вось, напрыклад, часам небяспечна, падобна, што нармальную беларускую мову. Але я сказаў, проста выкарыстоўваць гэта так, як яно выдае, магчымасці, на жаль, няма. Бо правіць прыйдзецца рукамі нават больш, чым напэўна напісаць гэта ўсё самому. І так, яно ўсё закончыла, і пасля таго, як яно закончыла, калі мы паглядзім уверх, полістаем, яно выдала нам 3 варыянты. Таму што ў нас быў зыходны варыянт, который прыйшоў ад мадэлі. Вось, напрыклад, гэта першы варыянт. Варыянт номер 1. Ро, значыць, сыры, зыходны. І вось гэта тое, што я вам паказваў. Прывітанне сябры, на сувязі антык-гурац. Таксама неправільна, але гэта нармальна. Адкуль я ведаю, як пішацца антык-гурац. Далей мы лістаем ніжэй, і ў нас ёсць варыянт номер 2. Гэта пасля таго, як мы крыху паправілі структуру. Як вы бачыце, два кароткія сказы яно злучыла разам, пасля яно парэзала радкі такім чынам, каб коскі, кропкі былі ў канцы, каб сказы не разрываліся. І у нас яшчэ ёсць трэці варыянт гэта з праверкай правапіса. Але тут усё зусім дрэнна. Замест, я наогул не разумею, як яно працуе і чаму яно так працуе, але замест таго, каб зрабіць прывітанне сябры, каб замяніць, яно зразумела, што няма такога слова сябры, павінна быць слова нейкае іншае, але замест слова сябры яно чамусьці выбрала нейкае слово русявы. Хто такі русявы, я не ведаю. Вось, антык-гурца яно замяніла антыгуманным, і таму, тут наогул нейкі трэш пайшоў. Гэта, калі хочаце пасмяяцца, то можна ўключаць гэты спел-чекер, але ніякай практычнай значэння ён, на жаль, не прыносіць. Вось. І ў канцы яно ў нас пытаецца выбраць нумар, который мы хочам выкарыстоўваць для таго, каб згенераваць нашы SRT файл. Напрыклад, я хачу нумар 2. Таму я націскаю 2, і я націскаю Enter, і яно нам кажа, што вось файл быў захаваны, і ён быў захаваны з тым жа самым іменем, як і наш зыходны WAV файл, толькі з пашырэннем SRT. Калі я пайду назад у папачку, то вось у нас тут ёсць гэта файл з пашырэннем SRT, я магу яго адчыніць.
І вось мы бачым, што яно згенеравала нам файл, который мы можам выкарыстоўваць на YouTube. Ну, але вядома ж, выкарыстоўваць яго на YouTube у такім выглядзе, як ён цяпер, напэўна, не вельмі добра, таму што тут мова, як мы ўжо бачылі, не зусім беларуская, а нешта, ну, такое падобнае на беларускую, але не беларуская. Таму што я яшчэ зрабіў. Я проста скапіраваў усё гэта, як я сказаў, у чат GPT, і мы можам паглядзець, што атрымалася вось тут. Пойдзем у самы пачатак. Значыць, што я папрасіў чата GPT, значыць, я напісаў яму, што вось у мяне ёсць SRT файл, відэо на беларускай мове, але, на жаль, якасць распазнавання не вельмі добрая. Ці можаш падправіць? І скапіраваў сюды гэты SRT файл. І што ён мне выдаў? Ён мне выдаў, вось, ён кажа, вядома ж магу, і вось што ён мне выдаў. І тут ужо прывітанне сябры, антыгурац таксама неправільна, ну, але гэта на самой справе, хто ён не ведае, хто такі антыгурац, таму я падправіў. Але ўсё астатняе, я там, ну, я знайшоў хіба што пару хібаў на ўвесь тэкст, которые я лёгка падправіў ручкамі, і, ну, і ўсё нармальна, і я проста ўзяў гэты файл і выкарыстаў яго на YouTube. Таму гэта ўжо нашмат прасцей і лягчэй, як мне падаецца, чым расстаўляць усе гэтыя месцы, там, дзе ў вас што, які тэкст ідзе, пісаць гэты тэкст і гэтак далей. Вось. Напэўна, можна яшчэ нешта зрабіць, напрыклад, іншыя постпрацэсары. Гэты чат GPT таксама можна дадаць як постпрацэсар, который працаваў бы з OpenAI API-шкай. Вядома ж, для гэтага патрэбен будзе код, таму, калі я гэта зраблю, то, ну, вам прыйдзецца таксама мець свой аккаунт і устаўляць свой API-ключ, каб з гэтым працаваць, але і проста вось бесплатны чат GPT, звычайны, як он там, 4O мадэль, ну, я лічу, што працуе недрэнна. Вось. Толькі з чаго я яшчэ пасмяяўся, дык гэта з таго, як ён гэты чат нас назваў. Дзед FPV дроніць гульні інтарэс. Таксама я, што называецца, быў пад сталом. Вось так працуе праграмка. Ну і цяпер давайце яшчэ хуценька пакажу другую версію з графічным інтэрфейсам. Значыць, калі мы не хочам выкарыстоўваць гэту з камандным інтэрфейсам, то мы можам скачаць іншы файл, вось ён крыху большы, з графічным інтэрфейсам. Націскаем сюды. Таксама пішем захаваць у тое самае месца, адчыніць. І зноў трэба зрабіць тое ж самае, што мы рабілі, і зноў extract all. Вось. Таксама ў будучых версіях можна зрабіць нармалёвы інсталер, который устанавливаў вас гэта ўсё. Ну і таксама вы бачыце, што рэлізы ёсць толькі для вінды, але гэта ўсё працуе і на Linux, і на Mac, таму, ці на Mac, напэўна, больш правільна казаць. Але для таго, каб гэта працавала, на тым жа Mac, там ён можа запускаць толькі падпісаныя файлы, таму распаўсюджваць не так проста. І ўжо, ну, калі вы хочаце гэта запускаць не на вінде, то вам трэба будзе сканіраваць рэпазіторый і самастойна скампіліраваць гэта і ўжо запускаць. Значыць, ізноў робім тое самае, у нас усё распакавалася, значыць, мы ідём сюды, вось нам Windows Security кажа, што патрэба прасканіраваць усё. Значыць, мы ідём сюды, і зноў бачым .exe файл, і зноў на яго націскаем, і зноў мы бачым тое самае папярэджанне, што гэта невядома, хто распрацаваў, нейкі антыгурац невядомы. Націскаем запусціць у любым выпадку. І вось як выглядае гэта праграмка з графічным інтэрфейсам. Ну, у прынцыпе, тут усё тое самае. Першае, што нам трэба зрабіць, гэта нам трэба указаць шлях да нашага файла. Яго можна таксама проста скапіраваць, як мы рабілі, а можна выбраць файл праз спікер. Вось ён мне ўжо паказвае якраз тую папку, дзе трэба. Тут у нас ёсць introvap.
для вас ён, напэўна, адчыніць нейкую іншую папку. Ну, тут звычайны праваднік Windows. Калі вы гэта запусціце на Mac, то там будзе звычайны Finder Mac, і вы знойдзеце свой файл. Націскаем на WAV. Націскаем на Open. І ён нам зразу скапіраваў сюды наш шлях. Далей тут можна выбраць зноў постпрацэсары. Ну, зноў можна выбраць абодва. Гэта першы, который структуру паляпшае, а гэта другі, который як быццам бы правярае правапіс. І далей мы націскаем на вось гэту вось працэс кнопачку, і вось, тое самае, гэта першы раз, таму яно кажа, што recognition in process, калі ласка, чакайце. Так, ну вось, прайшло некалькі хвілін. У мяне даволі магутны камп'ютар, таму у вас, магчыма, будзе і 5 хвілін, і 10, я не ведаю. Вось, у мяне было, напэўна, 2-3 хвіліны, калі ўсё скончылася, і мы бачым ось тут з левага боку тры элементы ў спісе, якія таксама показваюць нам, як бы, якая версія вынікаў у нас тут, якую версію вынікаў мы можам выбраць. Як і у каманднай праграме RAW, гэта як бы сырая, которая сразу з мадэлі. Структурайзер — гэта тая, которая з папраўленымі структурай. І апошняя — гэта з правапісам. І калі мы націснем, то вось яно нам паказвае ў такім фармаце пачатак, канец і тэкст для кожнага экрана. Вось, таксама прямо тут можна, калі мы хочам ужо ў гэтай праграме, прямо тут можна што-нибудь паправіць. Так. Вось, напрыклад, сябры паправім, антыгурац гэта таксама, давайте, вось, значит, я павінен быць антек гурац, ну вось. І пасля той варыянт, который мы хочам, мы можам і захаваць. Значит, калі я выберу, напрыклад, другі, то і захаваецца другі. Калі я выберу першы, то і захаваецца першы. Ну і вы бачыце, што тое, што я паправіў, яно таксама захоўваецца. Таму, у прынцыпе, ну, калі б яно больш-менш нармальна генеравала, то ўжо і тут можна нешта падправіць і адразу захаваць. Вось, калі я націсну на захаваць, то яно захавала, на жаль, яно не паказвае нічога, ніякога пацверджання у гэтай версіі. Але калі мы пойдзем вось сюды і адчынім гэты, ой, гэта не тое, нам патрэбна адчыніць вось гэта. Вось, то бачыце, тое, што я захаваў, яно тут таксама захавалася. Сябры, а не сябры, антыгурац, ну, але далей таксама можна гэта скапіраваць у чат GPT, папрасіць яго крыху падправіць, і вынік павінен быць нармальным. Так, ну вось, у прынцыпе, што атрымалася, што я хацеў вам паказаць. Пакуль што гэта, вядома ж, такая супер-супер альфа-версія, але ў прынцыпе ёй ужо можна карыстацца. Пагляджу, калі мне будзе патрэбна дадаваць якія-небудзь змены, то дадам. Калі раптам вам гэта патрэбна, вы таксама можаце гэтым карыстацца. Калі вам патрэбна нейкія змены, то пішыце мне, я, калі будзе час, паспрабую гэтыя змены ўнесці. Ну, таксама, калі вы разбіраеце крыху ў праграмаванні, ведаеце .NET, C#, то таксама міласці просім, просто так дадавайце свае новыя функцыі і адчыняйце pull-рэквесты і карыстайцеся. А мы ўжо пабачымся ў наступным відэо, якое ўжо будзе пра дроны, а не пра розны автоп. Ну і яшчэ, калі раптам камусьці цікава менавіта тая частка, которую я вырашыў выкінуць, як менавіта я гэта праграмаваў, як я гэта пісаў, якія там рашэнні прыняў, то пішыце, таксама можна будзе, напэўна, выкласці, але, напэўна, магчыма, не на гэтым канале, бо гэта ўжо вельмі вялікі автоп ад асноўнай тэмы.